Беларускія народныя казкі. Хітры вол. Пайшоў вол сена касіць. Косіць, завіхаецца, на неба паглядае, ці не відаць адкуль хмары. За пагоду, думае, сена насушу, стог скідаю, тады і зіма не страшна. Ідзе воўк, заглядзеўся на вала. «Ты бык?» — пытаецца. «Не, я вол». «Сено косишь?» «Кашу». «Рогами грабешь?» «Грабу». «Хвостом подграбаешь?» «Подграбаю». «А мяне ты не боишься?» Падумаў вол і кажа: «Я не толькі цябе, а і двух такіх не баюся». Паверыў воўк і пайшоў шукаць сабе падмогі. Прыходзіць на другі дзень з двума братамі. «Ты бык?» — зноў пытаецца. «Не, вол». «Сено косишь?» «Кашу». «Рогами грабешь?» «Грабу». «Хвостом подграбаешь?» «Подграбаю». «А трох нас ты таксама не баішся?» Што валу рабіць? Давай ён далей хітрыць. «Не толькі трох, — кажа, — а і чатырох не баюся». Паверылі ваўкі і падаліся шукаць новых сяброў. Доўга шукалі. Нарэшце прыходзяць на балота цэлаю чарадою, глядзяць, а там ужо стог сена стаіць, і вала не відаць. Кінуліся ваўкі па следзе і прыбеглі да двара, дзе вол жыў. Двор вала высокім частаколам абгароджаны. Круціліся, круціліся ваўкі, скакалі, скакалі, ды так да вала і не дабраліся. «Ага, — закрычалі яны са злосці, — ты, баязлівец, схітрыў». «Схітрыў ці не схітрыў, — адказаў вол, — а стог сена за пагодай накасіў, ды і шкура ад вашых воўчых зубоў цэлая засталася». І павалакліся ваўкі прэч, хвасты падцяўшы. А мараль у гэтай казцы такая, што мемы з ваўкамі існавалі задоўга да з'яўлення інтэрнэта.